Дзеці, перад вами карткі з малюнкамі рэчаў беларускага побыту. Зараз кожны з вас возьме по одной картцы сабе. Берыце. Добра. А далей будем уважліва слухаць. Я буду браць одну картку, чытаць пра якую-небудзь рэч. Вы уважліва глядзіце на картинки, і калі вы пазналі, падымаеце руку, называеце гэту рэч, і я вам аддаю картку, а вы закрываеце вобраз гэтай рэчы. Договорились? Да. Добра. Глиняны посуд з двух аднолькавых гаршкоў, замацаваных ручкай. Раней у ім насілі комплексны абед. У адным гаршку суп, у другім кашу. Для тых, хто працаваў у полі. Што гэта? Спарыш. Малайчына. Трымай. Каваны металічны прадмет, якім упрыгожваюць храмы, званніцы, вароты царкоўнай агарожы. Крыж. Крыж, добра. Тканая доўгая стужка, упрыгожаная арнаментам і махрамі. У беларускім народным касцюме яе ўжываюць для падвязвання кашулі і верхняга адзення. Пояс. Малайчына, трымай. Саламяны мужчынскі галаўны ўбор беларусаў, звычайна яго насілі летам. Што гэта такое? Брэль. Добра. Фігурка свойска жывёлы, зробленая з перагнутага і перавязанага некалькі разоў пучка саломы. З гэтым прадметам можна гуляць. Цацка, саламяны козлёначек. Цацка, саламяны козлік. Козлик. Трымай. Драўляная скрыня у выглядзе двухпавярховай хаткі з дверцамі і перагародкамі сцэнамі. Выкарыстоўваецца для паказу спектакляў з лялькамі, якія мацуюцца на стрыжнях і водзяцца па проразях сцэны. Батлейка. Малайчына. Жалезная паўкруглая пласціна, яе прымацоўваюць цвікамі пад капыты коня, каб засцерагчы іх ад пашкоджання і слізгацення. Што гэта такое? Подкова. Кавалак тканіны, упрыгожаны па канцах узорам чырвонага колеру і карункамі. Гэтым вырабам можна выцірацца. На ім падносяць хлеб-соль гасцям. Што гэта такое? Ручник. Малайчына. Музычны інструмент з некалькім пустацелых металічных шарыкаў розных памераў, прымацаваных да скураной стужкі. Унутры кожнага шарыка кавалачак металу. Пры патрэсванні інструмента ўзнікае звонкае рознагалосае гучанне. Выраб чаплялі на шыю каню. Што гэта такое? Шархуны. Малайчына. Размаляванае курынае яйка, якое ўваходзіць у абрад святкавання веснавога народнага свята Вялікадня. Што гэта такое? Писанка. Пісанка. Писанка. Плецены выраб паўкруглай формы з ручкай-дужкай. У ім захоўваюць і пераносяць садавіну і гародніну. У яго збіраюць ягады і грыбы. Ён патрэбны для работы ў полі. Што гэта такое? Кошик. Малайчына. Усё. У нас у тоні закрыты усе вобразы.